Вось свінні. Мы з вами знаходзімся ў Новабелецкім лесе, і за маёй спінай знаходзіцца цэлая кучка смецця, якое пакінулі па сабе не вельмі сумленныя жыхары нашага горада. Насамрэч справы выглядалі трохі горш, бо гэтае смецце людзі пакідалі не ў гэтым месцы. І гэта ўсё тое, што за апошнія некалькі зімовых месяцаў я сабраў у нашым лесе. Наогул, калі ёсць магчымасць, то смецце я даношу да бліжэйшай сметніцы, але у наших новабелецкіх лясах, неподалеку ад Каранёўскай шашы, падобных сметніц проста няма. Таму на гэты імправізаваны сметнік, які, як я спадзяюся, у бліжэйшы час прыбяруць супрацоўнікі гомельскага лясгаса, траплялі самыя разнастайныя рэчы, якія гомельскія парсючкі пакідалі за сабой. Гэта і пластмасавыя, і шкляныя бутэлькі, гэта абгорткі ад разнастайных цукерак, чыпсаў, пластмасавыя вырабы, глог. Карацей, ўсё тое, што трапляла мне ў нашым лесе пад ногі, ну, альбо пад рукі. Канешне, тут можна задацца пытаннем. Меркіс, а што ты наогул так шмат часу бавіш у лесе? Справа ў тым, што апошнія гады, калі ў мяне выдаецца вольная гадзінка, то я звычайна іду вось на гэткія шпацыры ў нашы новабелецкія лясы. Пэўны час я не мог уцямна патлумачыць, чаму я ў свае 32 гады раптоўна полюбіў вось гэткія шпацыры. Але потым сустрэў нямецкае слово «Waldeinsamkeit», якое вельмі добра апісвае вось гэтае пачуццё пэўнай гармоніі з сусветам, з лесам, пэўнага файнага пачуцця гэткай самоты сярод прыроды. Звычайна я сумяшчаю гэта з праслухоўваннем музыкі, аўдыёпадкастаў альбо нейкіх аўдыёкніг. І вось у пэўны момант мне стала вельмі крыўдна за той маршрут, тую мясцовасць, праз якую я праходжу, бо вельмі шмат смецця сустракалася. І магчымасці было дзве: альбо і надалей праходзіць міма, злавацца, што вось накідалі смецця, можа быць, чакаць, што калі-небудзь мясцовы лясгас альбо ўлады гэта ўсё прыбяруць, ці яно само неяк пад землю сыдзе. Маё асабістае рашэнне не універсальнае для ўсіх, але звычайна, калі ў мяне рукі вольныя і я магу падняць нейкую пластмасавую бутэльку і данесці яе да сметніка ці да таго месца, дзе яе хутчэй прыбяруць, то мне гэта не ўлом. Наогул, гэтая частка новабелецкіх лясоў, па якой любіць шпацыраваць вялікая колькасць жыхароў раёну, вельмі файна падыходзіць для стварэння разнастайных экалагічных маршрутаў альбо экасцяжынак. Тут наогул знаходзіцца таксама і экалагічны заказнік мнемазіна. Чаму ўлады марудзяць у гэтым накірунку, мне асабіста не надта зразумела, але магчыма, гэта тэма для наступных відэа. Канешне, нельга пры гэтым імкнуцца замяніць сваёй актыўнай грамадскай пазіцыяй, сваім актывізмам наогул працу ўладных структур. Бо часта ў асяродку актывістаў, асабліва неафітаў, тых, хто яшчэ зусім нядаўна ўвайшоў у трэці сектар, можна сустрэць думку аб тым, што трэба як мага больш рабіць самім, наогул можна пляваць на дзяржаву, трэба самім высаджваць дрэвы ў горадзе, трэба самім паўсюль прыбіраць. На маю думку, тут важна, канешне, захоўваць пэўную меру. Але тое, што браць справу ў свае рукі трэба ўжо зараз, гэта абсалютова правільная пазіцыя. Я лічу, што навесці парадак побач са сваім домам, на вуліцы, у лесе можа кожны з нас. Паколькі ў мае планы не ўваходзіць навесці парадак абсалютова ва ўсіх лясах Гомеля, прыбраць смецце за ўсімі гомельскімі парсючкамі, то я звярнуўся ў прыватнасці да адміністрацыі Новабелецкага раёна у сувязі з наступнай сітуацыяй. На частцы таго маршрута, дзе звычайна адбываецца мой шпацыр, ад чыгуначнага пераезда на вуліцы Ленінградскай Новабеліцы да будынка лясгаса, тут прыкладна 500 альбо нават 700 метраў атрымліваецца, адсутнічае любая сметніца. То бок фактычна, нават калі б людзі хацелі навесці парадак альбо выкінуць смецце пасля сябе, ім тут зрабіць гэта будзе фактычна немагчыма. Ну а цягнуць з сабой бутэльку на шпацыры не кожны ахвотны. Таму людзі часта выкідаюць усё у прылеглыя лясы. Таму нядаўна на прамой лініі з адміністрацыяй Новабелецкага раёна я задаў пытанне альбо перадаў просьбу аб тым, каб тут усталявалі хаця б некалькі сметніц. Паглядзім, якой будзе рэакцыя на гэтую просьбу. Тым часам мы разам з урбаністычнай ініцыятывай Smart Гомель плануем правесці ў бліжэйшыя месяцы адзін альбо некалькі суботнікаў здаровага чалавека. Я мяркую, шмат хто з вас ужо чуў пра сусветную акцыю Let's Do It, якая перакладаецца на нашу мову як «зробім». Ну так давайте сапраўды зробім наш горад, нашыя лясы больш чыстымі. Але самастойна мы ніколі не справімся з гэтай задачай. Таму нам неабходны ваш удзел. Далучайцеся, нам патрэбныя валанцёры, актывісты. Мы будзем вызначаць тое месца альбо месцы, дзе будзем наводзіць парадак. Нам заўжды патрэбныя чыстыя і разумныя галовы, ну і, канешне ж, людзі з рукамі. Но каб быць на сувязі з
вами. Под гэтым відэа вы знойдзеце спасылку на анкету, запоўніўшы якую мы заўжды можам звязацца з вами. Наогул будзем ведаць, колькі чалавек гатовыя дапамагаць нам у гэтай пачэснай файнай справе. Таму давайте браць адказнасць за наш лёс і за нашу будучыню ў свае рукі. Далучайцеся, запаўняйце анкету под гэтым відэа. Ну таксама подписывайтеся на канал і дзяліцеся каментарамі і сваім меркаваннем. Да сустрэчы!